Вельмі непакояцца ў Менску, асабліва ў дзяржаўных рэзідэнцыях і ўстановах, калі гаворка ідзе пра нейкія сілавыя групы, якія, як кажуць афіцыйныя чыноўнікі, могуць увайсці ў Беларусі, чымсьці там пагражаць. І вось, уласна, паспалітае рушэнне ды ветэранская асацыяцыя заявілі пра супрацу, і прадстаўнікі Сяргей Кідышка і Павел Марыёўскі у нас у студыі. Вітаю, спадарства вас. Тое, што сёння Александр Лукашенко выйшаў і кажа, што мы хочам міру, мы хочам плана добрасуседства, і пры гэтым узгадвае вас таксама, працытую: нашему правительству, Министерству иностранных дел следует предложить им план добросуседства и мира. Это он кажа про Захад. Мы в очередной раз протягиваем вам руку миролюбия не потому, что испугались ваших полков и хоругвий. Так спужались и не спужались. Ну, раз протягивают руку, значит, испугались, значит, чувствуют силу, значит, боятся, значит, разрабатывают планы. Держим руку на пульсе, мы готовимся, мы тренируемся, мы вернемся домой. І тое, што вы пачынаеце супрацоўнічаць, гэта заўсёды ўспрымаецца ў Беларусі вельмі добра. Калі дзве групы, ці тры групы, ці некалькі групаў ідуць разам. Бо ўсё ж такі мы ведаем з нашай гісторыі, што там, дзе мы ішлі разам, заўсёды ў нас атрымлівалася. Але калі глядзіш на гэты спіс, колькі ў нас розных групаў, гэта і паспалітае рушэнне, і план перамога, на палігоне якога я таксама асабіста быў, бачыў, як праходзяць трэніроўкі, полк Каліноўскага, полк Пагоня, рух супраціў, кіберпартызаны, дружыны народнай самаабароны, буслы ляцяць. І можна яшчэ называць гэтыя групы. Незалежнасць Беларусі – гэта тое, што вас аб'ядноўвае. Але ці вы сапраўды ўсе разам? Просто зараз было такі рэзанансныя справы з гэтым байполам. Ось, і ад гэтага пайшла асвятленне такое, што ідзе раз'яднанне, ідзе там. Мы якраз бы сваім аб'яднаннем хочам паказаць, што не ўсе раз'ядноўваюцца. Ёсць падзеі, якія прымушаюць аб'ядноўвацца. Вось апошні гэта падзеі з маршам Прыгожина. Мы побачили непадрыхтаванасць наших дэмакратычных сілаў, палітычных, так бы мовіць, кшталту. І мы сваім аб'яднаннем паказваем, што ёсць здоровы складнік в наших арганізацыях патрыятычных. І сваім аб'яднаннем мы паказваем, што не ўсё кепска, шмат чаго добрага, і такія падзеі якраз прыспешваюць наш крок да нашай мэты, да вызвалення Беларусі. Як гэтая мэта мае выглядаць? І ёсць нейкі план, які, не ведаю, прописаны, проговораны, ці вы гэта бачыце ўсе разом? Вот как раз 24 число, вот этот марш Пригожина показал, что все мы не готовы были к этой ситуации. Мы экстренно собрались в Варшаве, это представители Ассоциации белорусских ветеранов, Посполитое рушение, ребята из батальона «Атом», ребята, которые раньше тренировались с байполом, еще другие ассоциации и организации, провели внутреннюю мобилизацию, договорились о сотрудничестве, о выработке совместных планов на будущее, потому что нам делить нечего, у нас каких-то особых политических амбиций нету, у нас цель одна, родина одна, поэтому вперед до перемоги вместе. Гэта гучыць добра і цудоўна, але таксама для гэтых мэтаў і для таго, каб здабываць гэтую незалежнасць, у тым ліку вайсковым шляхам, неабходныя рэсурсы. Гэта вы цудоўна ведаеце. І ведаеце таксама цудоўна, што усе рэчы, звязаныя з вайной, каштуюць вельмі дорага. Калі ў гэтай студыі сядзела Наталья Радзіна, рэдактарка Харты 97, якая вярнулася з Украіны, я пытаўся ў яе, дзе гэта ўсё ўзяць, і яна кажа, што не хвалюйцесь, зброя будзе. Адкуль? Ну, тогда мы ідэі таксама пытанне пры нагодзе зададзім, хай нам даст адказ. Мы якраз сваім аб'яднаннем і сваімі дзеяннямі пасылаем сігнал нашым гэтым палітычным сілам, што, магчыма, трэба перагрупаваць гэты рэсурсы, якія яны маюць, на справы вось штодзённыя, і якія ёсць патрэба часу. Ёсць патрэба часу ва ўзброеных беларускіх фармаваннях. Тым, што даем інтэрв'ю, тым, што да вас прыходзім, тым, што аб'ядноўваемся, мы кажам, што давайце-ка, слухайце, займайцеся справай. А справа такая, што ідзе вайна. Беларусь уцягнута вайну Лукашэнкай, і ўсё ідзе да таго, што будзе вырашаць пытанні сілавымі момантамі. Ці палітыкі і вайскоўцы у гэтай сітуацыі таксама здольныя знайсці гэтую нітку паразумення? Таму што нават ва ўкраіне таксама існуе гэты момант, там у штабе і там на фронте. Не то чтобы, я сказал, они должны найти вот эти точки соприкосновения как ресурс политиков,
положить на ресурс воинов. То есть мы сегодня объединились и заявили такие цели о создании планов мобилизации, планов действий на различные ситуации, которые будут происходить в будущем, подобные как вот этот поход Пригожина. Мы объединились с низов. Мы не ждали сигнала от политиков, от наших лидеров. Мы проявили такую инициативу, сконтактовались и собрались все в Варшаве. В ближайшее время мы будем разрабатывать планы, будем разрабатывать конкретные действия, которыми мы займемся на случай часа X. И, конечно, мы не имеем сегодня ресурсов. Все, что мы делаем за свой счет, за счет тех донатов, которые нам поступают. Ну, очень плохо на самом-то деле, но мы стараемся выживать. И вот основной наш посыл к нашим политическим лидерам: услышьте нас. Мы есть реальная сила. Мы имеем боевой опыт, мы имеем желание, мы имеем мотивацию. Давайте вместе действовать, давайте вместе объединим наши планы и действовать на перемогу. Ці вы ўжо звярталіся да палітыкаў неякіх групаў? Бо ў нас палітычных групаў там, дзе беларусы, іх вельмі шмат. Ось тым-то і парадокс, што прыватным чынам мы камунікуем з шмат якімі палітыкамі, нас падтрымліваюць. Але ж чамусьці ад структур аб'яднаных мы не бачым ні контакта, ні дапамогі. Вось зараз быў створаны гэты сітуацыйны штаб 24-го. Ні ў той самы дзень, ні пазней да нас ніхто не выйшаў на контакт. Таму мы ствараем свой штаб і будзем распрацоўваць свой план мабілізацыі. Ну, гэта ж парадокс. Вы абвяшчаеце пра тое, што ствараюць структуры, і не выходзіце да рэальных байцоў, якія маюць людзей, маем гатовы дзейнічаць, да нас ніхто не выходзіць. Вось нават тое, што я сёння вельмі з лёгкасцю, адкрыўшы інтэрнэт, сабе знайшоў гэты спіс. Так атрымліваецца, што няма нідзе такога каналу, такога рэсурсу, дзе можна знайсці усе разам гэтыя вайсковыя фармаванні, адзінкі і гэтак далей. Так, я разумею? Ну, выходит, что так. Поэтому мы встретились с различными структурами, которые так или иначе тренируются, мотивированы вернуться домой, мотивированы делать это силовым путем, не ждать каких-то переговорных процессов, не ждать, не дарить цветы ОМОНовцам, а прийти и силой прогнать диктатора, выдвинуть российское оружие, в том числе ядерное, с территории Беларуси, всех этих вагнеровцев, всех этих российских военных, которые на сегодня оккупировали нашу родину. Канешне, я разумею, што, магчыма, пра гэта мы не можам казаць і пра гэта не варта казаць, але ўсё ж такі мушу запытаць, наколькі колькасна ваяроў беларусаў хапае дзеля таго, каб выконваць гэтую мэту, увайсці ў Беларусь і вызваляць Беларусь. Бо ўсё ж такі ў Беларусі ёсць рэгулярная армія. Яна, можа, не мае баявога досведу, яна, можа, не такая, як там належыць, каб яна была, але ўсё ж такі яна ёсць. І з ёй давядзецца мець нейкае дачыненне. Ці гэта разуменне, што гэтыя вайскоўцы перайдуць, дзякуючы плану перамога, можа, не ведаю, на бок тых беларусаў, якія не служаць Лукашэнку? Ну, калі казаць колькасна, то, канешне, нас не шмат. Нас, я бы нават сказал, мала ў параўнанні з беларускімі лукашысцкай гэта войскам беларускім зараз. Мы спадзяемся на такое развіццё падзеяў, конечно, што мы будзем больш супрацоўнічаць з гэтым войскам, чым суступаць в контакт. Але ж, ведаеце, калі развіццё падзеяў вельмі дынамічна, я упэўнены, што колькасць беларускіх добраахвотнікаў павялічыцца. Ну і, канешне, ад нас заўсёды ідзе такі заклік і да беларускай эміграцыі больш актыўна прымаць удзел в нашай дзейнасці, больш далучацца. Ну, гэта ж немагчыма, калі мы губляем краіну, мы губляем незалежнасць, а беларусы папросту на гэта назіраюць і кажуць: ну, хлопцы, поспеху вам, займайцеся. Конечно, давайте далучайцеся до нас. Але таксама ўвесь час узнікае іншы момант, тое, што ўнутры Беларусі ўвесь час кормя прапаганда, і гэта, можа, ў нейкім сэнсе проста чалавечае. Людзі не хочуць вайны, не хочуць, каб беларусы забівалі беларусаў. Ці гэты чыннік таксама вы прагаворваеце і ўлічваеце? Конечно, мы все это учитываем, и на самом деле наши цели не стоят в том, чтобы стрелять в своих же граждан. Мы против пролития крови белорусов, но мы постоянно транслируем. И транслируют, и я слышал это и от Сахащика. Мы против гражданской войны. Мы против братоубийственной войны. Поэтому мы надеемся, и те контакты, которые у нас есть, ну, это частные контакты в белорусском, в вооруженных силах Беларуси, говорят о том, что там тоже не нацелено на то, чтобы стрелять в нас.
не нацелен на то, чтобы идти войной на Украину. Поэтому Беларусь до конца не оказалась втянутой в войну в Украине, потому что обычные рядовые солдаты понимают, кто такие украинцы, что это наши братья, это такие же славяне, как и мы, и не хотят с ними воевать. Ну, наши мусти кажуть про войну, улічваючи теперішній момент войну в Украине. Давайте згадаем 20 год. Не мы почали воевать с уласным народом. Не гэтые каратели почали расстреливать наших людей. Александр Тараковский, астатние загинули. Не мы почали. Можа, менавіта па гэтаму Александр Лукашенко хоча прыцягнуць вагнераўцаў у Беларусь, бо не разлічвае на тое, што беларусы будуць забіваць беларусаў. Но может быть. очень похоже на это, что... Но я думаю, здесь вообще может быть несколько сценариев. Один из сценариев — это те цифры, которые мы видим, которые дает белорусский Гаюн, о том, что заказано там около 8 тысяч матрасов, сколько развернуто палаток в этом лагере под Осиповичами. Это недостаточное количество контингента, то есть 8 тысяч человек, там, до 10, чтобы в Беларуси положить власть там или еще что-то. Но эти солдаты могут готовить белорусскую армию, могут передавать свой боевой опыт, также могут стать заградотрядами. Если белорусская армия откажется стрелять в своих же людей, эти люди могут стать заградотрядами. Мы это видели уже в Украине, когда они становились сзади и пускали вперед зэков, кто возвращался, они просто ложили. Поэтому наша основная коммуникация к белорусскому народу, к белорусским силовикам, чтобы в случае чего прогнать оккупантов с нашей страны. Менавіта вось гэты момант падрыхтоўчы, бо калі я размаўляў з тымі ваярамі, якія трэнаваліся на палігонах плана перамогі, то усе казалі пра тое, што цягам тыдня навучылись больш, чым у войску за некалькі месяцаў. Сапраўды гэта вагнераўцы, гэта людзі, якія могуць даць гэты досвед і навучыць вайскоўцаў у Беларусі. Ну, гэта, пэўна, да Павла больш пытання. Но те вагнеровцы, их не очень много, их несколько тысяч, там до 10 тысяч, ну, с учетом потери и ранений уже меньше осталось. Прынамсі, 8 тысяч кажа польскае міністэрства абароны сёння. Да, но давайте понимать, что те штурмовики, их намного меньше. То есть там в их число входит несколько тысяч зэков, которые вообще никак не подготовлены. То есть вот эта малая часть, несколько тысяч, действительно хорошие бойцы. Они очень хорошо подготовлены, мотивированы, они воевали в Сирии. Это самая боеспособная структура и самые боеспособные люди, которые уходили из российской армии в ЧВК Вагнера, потому что там хорошие зарплаты и там есть реальная работа. Чему-то они могут научить белорусов, но боевой опыт, он приходит в бою, а не на полигоне. Я расскажу свою историю, когда я только приехал в Украину, на 3-й день мы уже получили боевое оружие, боевые патроны и пошли тренироваться. Уже на этот момент те ребята, которые прибыли раньше меня, они уже выезжали на боевые в Бучу. Мы учились прямо в условиях войны. Нам не было времени долго тренироваться, но в перерывах, на ротациях мы постоянно проводили тренировки. Я считаю, опыт этот бесценен. Калі мы гаворым пра той досвед, які цяпер здабываюць беларускія ваяры на палігонах, то як гэта выглядае? Паспалітае рушэнне і таксама харугві, якія ёсць, якія працуюць, пра якія ўвесь час таксама ўзгадваюць у Менску. Вось, на жаль, з-за таго, што бракуе ресурсаў, мы не маем зараз такой інтэнсіўнай баявой падрыхтоўкі, калі на стрэльбішчы адбываецца баявая стрельба. З гэтага збольшваюць тактычныя заняткі у лесах, у тых мясцовасцях, дзе харугвы тэрытарыяльна знаходзяцца, адпрацоўка баявых дзеяннях у лесах, у гарадскіх умовах. То бок гэта, канешне, не так эфектыўна ўсё ідзе, як бы нам хацелася, таго, што бракуе ресурсаў. Якія рэсурсы? Гаворка ідзе на тое, каб купіць тыя ж патроны, так, дзеля таго, каб на стрэльбішчах Так. І не толькі грашовыя, бо часам пачынаюць крытыкаваць, што вось зноў пытанне пра грошы. Ну, гаспадарства, без грошай, па-першае, нічога ніколі не бывае, а па-другое, ёсць шмат момантаў, калі можна заключаць пагадненне, напрыклад, са стрэлковымі цірамі. Калі гэта будзе нашмат все танней, то патрэбна юрыдычная дапамога, патрэбна і больш легальны статус харугам. Мы таксама сутыкаемся з тым, што мы сваімі высілкамі спрабуем вырашыць юрыдычныя праблемы, якія нашы палітычныя структуры маглі бы вырашыць папросту в адзін момант. Якія маюць таксама юрыстаў, поэтому гэта магло б вельмі значна ўсё спрасціць, а патроны ўсё ж такі нават не баявыя, яны вельмі каштоўныя. Вот глядзіце, вось цяперашняй сітуацыі я буду больш хутка
казаць про 24. У нас насамрэч былі гатовыя людзі 24 цягам 3 гадзіны сабраць рэчы і выехаць. Але ж пытанне, куды выехаць? Вось, мы былі на сувязі з палком Каліновскага, ну, было такі адзін варыянт выязджаць в Украіну. Так, а зноў жа, межа, дазволы. І калі мы незразумелыя структуры папросту добраахвотнікаў, які самі па сябе трэніруюцца. Выехаць з камянямі і палкамі, так? Ну, так, і што? і даехаць да мяжы, прыехаць в умоўны Беласток, і што далей? Дзе наша палітычныя структуры, якія нас падтрымліваюць, і якія в разе чаго адкрыюць каридоры і скажуць, гэта нашы людзі, яны едуць, як бы, вызваляць Беларусь, да, на вайну. Мы нічога гэтага не бачым. Што тычыцца у вас, у вашых структурах, ці ёсць такія таксама лідары, ці гэта вы тыя самыя асобы, якія гатовыя ехаць да палітыкаў там у офіс той жа Святланы Ціханаўскай, ці у пераходны кабінет, ці ў народнае антыкрызіснае ўпраўленне да Паўла Латушкі ісці размаўляць? Есть такие особы? У нас в наших структурах довольно простая схема. У нас горизонтальные связи, есть определенные процедуры, как мы выбираем членов нашей ассоциации, как мы делегируем какие-то полномочия. Также я знаю, у Посполитого Рушения довольно развитая структура. Мы сейчас наши структуры, внутренние уставы подводим к тому, чтобы согласовывать наши планы, наши действия и тем самым делегировать полномочия и выдвигать тех членов, которые будут заниматься разработкой этих планов. Наиболее талантливые, наиболее образованные и те, кто умеет это делать. Также неформально мы контактируем с различными демократическими лидерами. Ну, вось, напрыклад, я з'яўляюся дзейным депутатам Координаційної ради. І в своей программе, калі была кааптацыя, я заявлял про то, что я буду содейничать больше активной осветлению проблемы бегущей ситуации с добраахвотниками, с добраахвотніцкім рухом. Але ж я там один депутат, я не маю ніякай фракції, і это буде голос одного чоловіка в пустыні, разумееце? Тому мы ідзем на контакт, але ж чамусь зворотнай сувязі вельмі не шмат. Хацелось бы, каб вас пачулі, бо пытанне бяспекі хіба прыярытэтнае ў сённяшніх умовах, калі маем вайну з аднаго боку, з другого боку брацанне ядравай зброі, ёсць яна ці яе там няма, але ўсё ж такі гаворка ўвесь час пра гэта ідзе, і сёння польскі прэм'ер гаворыць таксама пра тое, што будзе прасіць ядравую зброю ў Польшу, а гэта ўсё вельмі могуць быць небяспечныя вынікі. Заклікаю палітыкаў прыслухацца і пачуць тых людзей, якія робяць вельмі важную і патрэбную цяпер для ўсіх нас і для нашай незалежнасці справу. Дзякуй, спадарства, што прыйшлі ў гэтую студыю. Сяржук Кідышка, Павел Марыеўскі, госці у нас.